телефон. Трэба стукать по полосочках специальной палочкой. Ой, ну не ведаю. Подумаю. Можа, ўсё ж таки барабан? Не, барабан не для дзяўчынкі. Ды гучны ён занадта. Бубен. Бубен таксама мяне аглушыць можа. Наўрад ці падыдзе. Так. О, гітара! А вось гітара, я думаю, гэта тое, што мне трэба. Кася, прывітанне. Салют, хлопчыкі і дзяўчынкі. Вы чулі? Вы чулі? Што самы юны геній у свеце? Лесік, ну што за пытанне? Вядома ж ты. Не, Кася, на жаль, не. Не, Лесік, у свеце ёсць асоба разумнейшая за Лесіка. Так, Кася, ёсць. Ну і хто гэта? Гэта хлопчык Адам, які жыве ў Англіі, у Лондоне. У 2 гады ён ужо ведаў табліцу множання і выдатна чытаў. А што такое табліца множання? Толькі ціхенька адказвай. Ну, гэта, Кася, такая табліца, у якой лічбы напісаны ў пэўным парадку. І гэтая табліца дапамагае хутчэй памнажаць лічбы паміж сабой. Нічога не зразумела. Ведаеш, колькі будзе 2 памножыць на 2? 4. Адкуль ты гэта ведаеш? Ну, чула недзе і запомніла. А колькі будзе 7 памножыць на 8? А вось гэта ўжо не ведаю. А калі б ты ведала табліцу множання, ты б адразу адказала 56. Школьнікі абавязкова павінны яе ведаць. На што? Каб хутка і правільна лічыць. О, глядзі сюды. Вось гэта, Кася, табліца множання. І вось гэта ўсё дзецям трэба ведаць на памяць? Так. Гэта немагчыма. Столькі лічбаў вывучыць немагчыма. Магчыма. Школьнікі гэту табліцу ведаюць, і маленькі Адам, пра якога я табе расказваў, ведаў яе ажно ў 2 гады. Мне здаецца, што гэту табліцу змог вывучыць толькі Адам і ты, Лесік. Не хвалюйся, Катя. Калі мы з табой зараз пачнём яе вывучаць, штодня паўтараць, і ты запомніш табліцу вельмі хутка. Лесічак, а давай не цяпер. А што такое? Ты занятая? Так, і вельмі. Я выбіраю, на якім музычным інструменце мне навучыцца іграць, каб стаць знакамітым на ўвесь свет музыкантам. Гэта, Кася, вельмі складанае пытанне. Давай паглядзім мультфільм, а пасля над ім паразважаем. Добра, давай так. Ну, такую небылицу придумал, я б не змогла. Ну что, Кася, будем выбирать инструмент, на яким ты навучишься выдатно играть, а пасля станешь музыкантом знакомитым на увесь свет. Ой, Лесічак, дзякуй табе вялікі, але я ўжо перадумала быць музыкантам. Перадумала? А чаму? Гэта выдатная прафесія. Лесік, у мяне іншыя планы з'явіліся і мары, таксама іншыя. Якія? Усё ж такі я, калі вырасту, займуся тым, што у мяне зараз атрымліваецца проста супер-пупер. Гэта чым? Лесік, ты мяне здзіўляеш. Усе ведаюць, што Касю можна назваць лепшай. Ну, добра, адной з лепшых мастачак. Буду мастачкай. Як некаторыя нашы сябры-гледачы. Салют усім! Салют, Настя! Салют! Настя, што ты зараз сказала? Я сказала, што многія нашы сябры-гледачы таксама вельмі любяць маляваць. І атрымліваецца гэта ў іх проста выдатна. Ну! І зараз я вам гэта яшчэ раз дакажу. А як? Вельмі проста. Настя, нам зноў даслалі пісьмы. Менавіта. Ура! Паказвай хутчэй. Вось гэты малюнак да нас прыйшоў з горада Астравец Гродзенскай вобласці, а намалявала яго Ліза Базюк. Салют, Ліза! З Лізай мы добра знаёмы. Яна неаднойчы удзельнічала ў нашых конкурсах і атрымлівала заслужаныя падарункі. Бачыць лісты і малюнкі ад старых знаёмых удвая прыемней.
Гэта значыць, што яны не прапускаюць ні аднаго добраранка і кожны раз дасылаюць адказы на ўсе нашы віктарыны. Дзякуй табе, Ліза. Будем чакаць ад цябе наступнага ліста з аповедам пра твой адпачынак летам. Можаш нават фотаздымак даслаць. І гэта яшчэ не ўсё. У нас ёсць яшчэ одно пісьмо. Здорово! Здорово! І даслала нам яго Хрысціна Андрыеўская. А ў пісьме Малюнак! Так, Мне здаецца, Хрысціна намалявала сваіх хатніх гадаванцаў, сабачку і папугаяў. І, напэўна, добрага доктара Айбаліта, які спяшаецца на дапамогу. а вось тут паглядзіце. Хрысціна напісала нам невялікае пасланне. Настя, хутчэй чытай. Хрысціна піша па-руску, я перакладаю. Дзякуй вам вялікі за вашы віктарыны. Я хачу вучыцца ў школе. Хрысціна, 6 гадоў. Якое цудоўнае жаданне! І праўда цудоўная. А пасля Хрысціна дадае: прыходзьце да мяне ў госці. Ой, дзякуй вялікі за запрашэнне. Так, нам вельмі прыемна. А зараз і для Хрысціны, і для Лізы, і для ўсіх аматараў добраранка вясёлы мультфільм. Настя, у цябе яшчэ пісьмы? Не, гэта не пісьмы. А што? Сёння якое число? Я сачу за календаром. Сёння 24 жніўня. А гэта значыць... Дзеткам хутка ў школу. Так, і таму я вырашыла зрабіць невялікую віктарыну. А нашы гледачы іх вельмі любяць. І я люблю. Выдатна. Дык вось, я падрыхтавала невялікую віктарыну, якая нагадае ўсім правілы бяспекі. Мы гатовы. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вы таксама? Тады будьце уважлівыя. Я пачынаю. Пытанне першае. Што трэба рабіць, калі адбыўся пажар? А. Схавацца ў шафе і чакаць выратавальнікаў. Б. Адчыніць акно і тушыць пажар самастойна. В. Заліць полымя вадой і паклікаць суседзяў. Г. Выбегчы з кватэры, паведаміць пра здарэнне дарослым, выклікаць выратавальнікаў. Якое дзе неправільнае? Выбегчы з кватэры, паведаміць пра здарэнне дарослым і выклікаць выратавальнікаў. Вось. Правильно. А зараз паглядзіце на дошку. Па якім нумары тэлефона трэба выклікаць выратавальнікаў? 101. Правильно. Трэба патэлефанаваць па нумары 101 ці 112, назваць свой адрас, сказаць, што гарыць, паведаміць сваё прозвішча і нумар тэлефона. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вы таксама далі такі адказ? Малайцы! Яшчэ пытанне. Калі ласка, што трэба рабіць, калі заблукаў у лесе? А. Спыніцца, супакоіцца, выкапаць сабе зямлянку для начлегу, пацілкавацца ягадамі і грыбамі, чакаць дапамогу. Б. Залезці на вяршыні высокага дрэва, прымацаваць на галінцы яркую хустку, патэлефанаваць выратавальнікам. В. Клікаць на дапамогу, спыніцца, прыслухацца, ісці на гукі тэхнікі, гаўканне сабакі, галасы людзей, ісці ўніз па цячэнні ракі, уздоўж слупоў лініі электраперадач, патэлефанаваць выратавальнікам. Можа, трэба залезці на дрэва, як ты думаеш, Лісік? Ці выкапаць зямлянку для начлегу? Сябры, а вы як лічыце? Што трэба рабіць? Правильно, варыянт В. Трэба спыніцца, прыслухацца, ісці на гукі тэхнікі, гаўканне сабакі, галасы людзей, ісці ўніз па цячэнні ракі, уздоўж слупоў лініі электраперадач, патэлефанаваць выратавальнікам. Будзем ведаць. Давай далей. А можа, адпачнём, мультфільм паглядзім? Добра, давайце паглядзім мультфільм. Ну а зараз, даражэнькія маі сябры і сяброўкі, надышоў час развітвацца. Ужо! Так, час сённяшняй сустрэчы выйшаў. Жадаем усім выдатнага дня.
А мы з вами хутка сустрэнемся зранку у нашым добраранку. До сустрэчы!